Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Працягваем наш эфір у студыі Зміцер Лукашук і нашы госці ў эфіры. Іх сёння два, што дадае толькі цікавосці, я думаю, нашай размове. Прадстаўлю, гэта каардынатар кампаніі за справядлівыя выбары Віктор Карняенко і наш госць з Украіны, дэпутат Верховнай Рады Украіны Александр Черненко. Мы сустрэліся сёння падчас канферэнцыі, якая прысвечаная зменам у выбарчае заканадаўства Беларусі. Спадар Віктор, я ведаю, што вы былі ў працоўнай групе, якая распрацоўвала гэтыя рэкамендацыі ці свае прапановы па зменах выбарчага заканадаўства. Давайте пачнем з гэтага. Якія асноўныя прапановы, змены распрацавала вашая група? Ну, гэтыя змены распрацаваны дастаткова давно, і сёння яны толькі, як бы, скажем, атрымалі такое абнаўленне вот, у сувязі са зменай нейкай палітычнай сітуацыі. Маецца на ўвазе сітуацыі той, што рэжыму вельмі хацелася б спадабацца захаду. Фактычная размова ідзе пра тое, што трэба змяніць, каб заканадаўства гарантавала ўдзел апазіцыі ў фармаванні выбарчых інструментаў, гарантавала ўдзел у выбарчых камісій. Другое, каб працэдура падліку галасоў была распісана, бо тое, што адбываецца сёння з нашымі выбарамі, з падлікам, так званым падлікам галасоў на участковых камісіях, гэта і дзіва, і жарт, і грэх, і сум адначасова. Фактычна галасы не падлічваюць. І трэці момант, гэта трэба наводзіць парадак з датэрміновым галасаваннем, якое ўлада выкарыстоўвае для таго, каб надзьмуць явку выбаршчыкаў, і другое, каб фальсіфікаваць выбары на карысць прадстаўнікоў улады. Мы ведаем выпадак спадара Козлова, міліцыянера, які ахоўвае эту скрыню датэрміноваму галасаванню, калі да яго падышла прадстаўніца камісіі і па замоўніцку прапанавала даць ёй ключык, бо ёй жа трэба памяняць бюлетэні. Фактычна это адбываецца па ўсёй краіне, таму вот гэтыя тры пункты мы сёння таксама прапануем у парадку прыярытэту. Ёсць і іншыя, але я вельмі хацеў бы адзначыць важнасць моманту, што гэта прыярытэты. Калі будуць улічаны все астатнія прапановы рэкамендацыі міжнародных місій назіральнікаў, а гэтыя пакінуты па-за ўвагай, нічога яны не варты. Гэта пыл у вочы грамадскасці і міжнароднай супольнасці, а ніякія змены. Вот мы ўсё наракаем на наше выбарчае заканадаўства, і што у нас выбары праходзяць і несвабодна, і несправядлівыя яны, і гэтак далей. Вось у нас сядзіць госць з Украіны, які дэпутат, які сам удзельнічаў у выбарах, ведае ўсю кухню выбарчую Украіны, а мы зараз вот кажам, вот паглядзіце, Украіна свабодная краіна, трэба браць прыклад з яе, але я ведаю, што вы на выбары ішлі з абяцаннем змяніць выбарчае заканадаўства. Што не так у выбарчым заканадаўстве Украіны? Там таксама выбары несправядлівыя і несвабодныя? Доброго дня, шановні сябри. Я буду російською мовою говорити, щоб не зрозуміли. В Украине сегодня действительно идет дискуссия об избирательной реформе, хотя последние выборы и президентские, и парламентские, неочередные, которые произошли, все международными наблюдателями были в основном признаны свободными, справедливыми и демократическими. А в Украине вот та дискуссия, которая сегодня идет в Беларуси, мы ее прошли больше 10 лет назад, когда мы дискутировали действительно об избирательных процедурах. Подсчет голосов, формирование комиссий, агитации и так далее, и так далее. После оранжевой революции мы серьезно реформировали закон процедурной части. Во время Януковича была попытка отката назад, и что-то им даже удалось откатить, но в любом случае в процедурной части сегодня законодательство украинское более-менее нормальное. Оно очень зарегламентированное, очень тяжелое, но оно шаг влево, шаг вправо, в принципе, не позволяет сделать комиссиям, хотя они пытаются. Та дискуссия, которая сегодня идет в Украине, она, конечно, касается в первую очередь избирательной системы. Потому что и отказа от мажоритарных округов. У нас половина парламента по партийным спискам избирается, половина по мажоритарке. И, собственно, в условиях свободы и демократии, на самом деле, когда демократия еще молодая, есть перегибы в другую сторону. То, что у нас на мажоритарке, черные технологии, черный пиар, деньги, гречка.
Мы почти ушли от того понятия, как админресурс. Хоть еще несколько год назад при Януковиче он жестко вмешивался в выборы. Сегодня этого, слава богу, нет. Но кандидаты разные по своему материальному положению, и очень часто именно на мажоритарных округах идет скупка голосов. Как бы формально человек бросил бюллетень за этого кандидата, никакой фальсификации. Но то, что он бросил его и получил за это 200 гривен, это не то, что называется честными выборами. Поэтому сегодня у нас дискуссия идет о уходе от мажоритарки, о серьезном ограничении политической рекламы на телевидении, потому что у нас засилье рекламы, у нас самые дорогие компании, даже в сравнении с Польшей, потому что кандидаты вгачивают деньги в рекламу, ну и элементы уже новых технологий на выборах. Там, не говорим об интернет-голосовании, а хотя бы электронный подсчет уже не с окружных, а с участковых комиссий. Это то, что мы сейчас пытаемся у себя внедрить. Добра, ну вось вы пастаянна мяняеце заканадаўства, ўносіце нейкія змены, якія павінны палепшыць выбарчы працэс. Нашы ініцыятары распрацоўваюць свае прапановы. Але ці гарантыя, што калі вот прапановы вашыя, там, скажем, унесеныя, змены унесеныя, вашы прапановы будуць, да прыкладу, унесены, заканадаўства зменіцца, ці гарантыя гэта, што выбары сапраўды будуць свабоднымі і справядлівымі? На жаль, не. Гэта не гарантыя, але это крок у накірунку да свабодных і справядлівых выбараў. Фактычна можна сказаць так, што калі сёння выбарчыя камісіі не праводзяць празрыста падлік галасоў, яны нічога не парушаюць. Але калі такая норма будзе замацавана ў законе, то гэта ўжо будзе парушэнне заканадаўства, якае можа пацягнуць за сабой пэўныя праблемы ў будучым. Таму гэта вельмі важны крок. На жаль, ён не гарантуе, што выбары адразу ж адбудуцца празрыста, дэмакратычна і паводле працэдур, паводле міжнародных стандартаў. Спадар Александр, але скажите, вот все ж таки у вас ёсць вера да таго, што лічбы, вынікі галасавання, якія агучваюць, што ім можна верыць? Знаете, что, знаете, украинцы такой народ, они всегда сомневаются. На самом деле, недоверие к результатам, оно всегда было и есть. Хотя, знаете, украинские выборы, они так вот по такой синусоиде. У нас были свободные выборы в начале 90-х, потом был откат во времена Кучмы, опять свободные выборы во времена Ющенко, откат во времена Януковича, и люди уже как бы, они более там подсознательно там чувствуют, они уже видят, да, насколько были честные. Ну, последние выборы внеочередные, президентские и парламентские в 2014 году, которые проводились уже в условиях оккупации части территории, в некоторых округах, где проводились выборы, в это время вообще шли военные действия, и все равно провели выборы. Их результат никто не ставил под сомнение. Поэтому, скажем так, доверие к результату есть, но есть много замечаний к процессу. Вы, спадар Віктор, за тое, каб, скажем, былі ў нашым выбарчым заканадаўстве улічаныя рэкамендацыі АБСЕ? Безумоўна, яны супадаюць вот з тым, што я сказал. Гадоў 5 таму назад былі вельмі талкова і дакладна выкладзены рэкамендацыі паводле місіі назірання, якая тут адбылася, і там было 6 пунктаў прыярытэтных, якія трэба ў першую чаргу зрабіць, і каля 20 такіх як бы дадатковых. Так вось все эти 3 пункты, про якія я сказал, мы нават абмежавалі, мы нават скарацілі гэты спіс з 6 до 3. Безумоўна, мы падтрымліваем, яны вельмі талковыя, прафесійна складзены этой рэкамендацыі. Тым не менш, я задам правакацыйнае пытанне спадару Александру. Скажите, а на вашу думку, ці ўсё ж таки трэба улічваць рэкамендацыі АБСЕ і неяк пад іх змяняць нацыянальнае заканадаўства? Их обязательно нужно учитывать, но, понимаете, рекомендации АБСЕ не очень как бы широкие, они очень подходят к таким идеальным демократическим системам. И мы все в Украине, некоторые рекомендации, которые давала ОБСЕ, мы с ними дискутировали, то есть мы их не отбрасывали, мы говорили, что именно это положение в данной ситуации, когда нет недоверия к результатам, когда есть большой соблазн вмешаться в избирательный процесс, вот именно эти рекомендации, они могут не помочь, а
навредить. То есть это скорее исключение. Таких рекомендаций там их единицы. Но они все равно есть, поэтому и ОБСЕ тоже шло навстречу, говорит, ну, она понимала, что есть вещи приоритетные, которые существенно улучшат наш избирательный процесс. Есть вещи, которые, ну, когда у нас будет там идеальное демократическое государство, их возможно и внедрить. Но сегодня, когда нет доверия к результатам, когда очень острый политический конфликт, когда очень серьезные деньги замешаны в выборах в Украине, некоторые рекомендации, ну, стоит так осторожно к ним отнестись. Ці можете вы даць рэцэпт? Вот распрацавала працоўная група свае рэкамендацыі, прапановы па змене заканадаўства. А як дамагчыся таго, каб гэтыя змены былі ўлічаныя? Ну, в Украине тоже. Ну, Майдан не пропонуйте, это наш страх. Майдан это крайне. Это уже когда не просто изменения не будут закона, когда выборов не будет, да, когда будет при любом законе фальсификация. Мы не просто в Украине это делается, это и общественное, в первую очередь, общественное давление общественных организаций, средств массовой информации. Да, откровенно будем говорить, наши западные партнеры нам говорили, хотите там соглашение об ассоциации, выполните эти требования, хотите безвизовый режим, даже не требования, а вы должны соответствовать стандартам. У нас вот такой стандарт, хотите безвиз, подтянитесь к нему. И власть, и прошлое, и сейчас не всегда радостью шла на эти изменения, но не понимали, что это необходимо. И поэтому вот так внедряли. Вот, ну, главное, чтобы этого начало требовать общество. Зразумела, мы перарвемся на невялічкую паузу для выпуска кароткіх навінаў. Я нагадаю, у нас у студыі Віктор Карніенко і Александр Черненко. Мы гаворым пра змены выбарчага заканадаўства. Слухайце, не адыходзьце ад радыёпрымачаў. Вечеры весенние, шерые дамы, худыми заснениями станут наши сны. В студеном побыте рушили льды и старые клопоты скинуты в куты. Знички падают, люди на земле. Ночь выходит темную, подыхи весны разбудили у души. Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю, у студыі Святлана Адзінец, каротка пра асноўныя падзеі. Аддачы і вынікаў ад беларускага хакея сёння патрабаваў Лукашенко на адмысловай нарадзе, прысвечанай якраз беларускай хакейнай зборнай. Вместо гордости за цвета своего флага, после ваших игр болельщики просто возмущаются. Они уже мне начали писать письма. Абсолютно безвольное выступление. Отсутствует командная игра, не говоря уже об индивидуальном мастерстве. Да и тренерская работа отвратительная. Играть надо прежде всего и с канадцами, и с россиянами, и со шведами. Даже если вы проиграете, но сыграете от души, народ простит. Лукашенко падкрэсліў, што ў хакей укладаюцца вялікія грошы, 18% ад усіх выдаткаў на фізкультуру ды спорт.
Прэм'ер Літвы заявіў, што электраэнергію з астравецкай АЭС будуць блакаваць. Дарэчы, намеснік старшыні Еўракамісіі адказны за энергетыку Мараш Шэфчавіч, які знаходзіцца з візітам у Літве, заявіў, што ўнутры Еўрасаюза нельга забараніць імпарт электраэнергіі, а забарона яшчэ і пярэчыць установкам сусветнай гандлёвай арганізацыі. У адказ прэм'ер Літвы заявіў, што не абавязкова ў маштабах Еўрасаюза забараняць экспарт, дастаткова, каб гэтая электраэнергія не трапіла праз Літву. Фігурантам справы патрыётаў працягнулі тэрміны ўтрымання пад вартай. Андрэю Дундукову на 4 месяцы, Уладзіміру Фёдарову і Сергею Стрыбульскаму на 2 месяцы. Алесю Яўдаху 20 траўня паведамілі, што ён застанецца пад вартай як мінімум да 27 ліпеня. Святлана Адзінец, служба інфармацыі, Еўрарадыё. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Яшчэ раз вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Мы працягваем нашу праграму. Я нагадаю, што мы гаворым пра змену выбарчага заканадаўства Беларусі, і нашы госці ў студыі гэта координатор кампании «За справедливые выборы» Виктор Корняенко и депутат Верховной Рады Украины Александр Черненко. Як дамагчыся таго, каб улады ўсё ж таки прынялі прапанаваныя змены заканадаўства? Гаспадар Віктор. Безумоўна, міжнародная супольнасць можа толькі ў гэтым дапамагчы. Галоўнае ўсё ж таки трэба, каб беларускае грамадства, беларускі выбаршчык больш абачліва адносіўся да электаральных кампаній. Бо гэта не проста рытуал, а это напрамую звязана з яго ўзроўнем жыцця, з якасцю жыцця. З савецкіх часоў нам засталіся вот гэтыя традыцыі выбараў як нейкага такого свята, якога ні да чога не абавязвае. Але менавіта бескантрольная ўлада пасля прымае вот тыя дэкрэты, як, напрыклад, дэкрэт нумар 3 пра туніядцаў, фактычна, які садзіць народ на ланцуг, кантрактная сістэма, падвышэнне цэнаў, бескантрольнасць улады. І вось калі і так далей улада будзе заганяць народу кут, яна і з'явіцца галоўным інвестарам таго самага Майдана, пра які вы тут узгадвалі, і які нікому не патрэбен. Таму лепш вырашаць все вот это праблемныя пытанні палітычнымі метадамі, што і прапануе апазіцыя. Я хацеў бы адзначыць канструктыўную ролю, як бы сказаць, і канструктыўнасць прапанова апазіцыі. У свой час палітычная апазіцыя брала на сябе абавязкі прызнаць вынікі выбараў і выступаць з такой прапановай да міжнароднай супольнасці, калі вот іх прапановы, пра якія я тут у першай часткі ўзгадаваў, будуць улічаны і рэалізаваны на практыке. Мне здаецца, это вельмі такі важны і правільны крок людзей, якія клапоцяцца, думаюць пра дзяржаву. Калі ўжо загаварылі пра тое, што трэба неяк, каб грамадства брала ўдзел ва ўсіх гэтых працэсах, сёння прагучала з беларускага боку, ну ці, скажам, удзельнікаў беларусаў такая фраза, думка: трэба нам зрабіць, можа быць, арганізаваць нейкі камітэт выбаршчыкаў. Дык вось спадар Александр узначальваў такі камітэт выбаршчыкаў ва ўкраіне. Што гэта такое? Што это за арганізацыя, якія ў яе паўнамоцтвы? Это обыкновенная общественная организация, то есть такие есть и в Беларуси. Просто, она как бы возникла тоже еще в середине 90-х, когда разрозненные клубы избирателей, которые были в разных городах, там студенческие организации, не просто там объединились тогда с конкретной целью обеспечить наблюдение за выборами в 1994 году. Тогда у нас были парламентские выборы. И, собственно, после вот такой единоразовой акции мы как бы поняли, что вместе лучше, и стали разрастаться, объединяться. И, собственно, организация, она представлена во всех регионах Украины, вплоть до райцентров. Главная цель – это наблюдать за выборами. Независимые наблюдатели, не от партий, не от кандидатов, а, собственно, общественные. И не просто наблюдать, когда мы видим нарушения, реагировать, идти в суды, идти в милицию, в прокуратуру. И по результатам выборов, по тому, какие проблемы мы видели, мы готовим рекомендации к изменению законодательства.
И, собственно, не просто эти все рекомендации проходили, это тоже. Но мы, актуализировав эту проблему в обществе, во всех эфирах, ну, все-таки сделали это трендом. И, ну, власть, она хотела, не хотела, а в разное время по-разному, но с нами считалось. Ну а наколькі актыўна украінцы адгукаліся на вот гэтыя вот прапановы, ну уваходзіць у гэтыя камітэты, хадзіць назіральнікамі на выбарах, потым заўважыўшы нейкія парушэнні, дамагацца, ну, у прокуратуру звяртацца. Знаете, разные были периоды в Украине, разная была активность. Да, я очень помню после оранжевой революции, там третий тур президентских выборов, когда у нас было столько волонтеров, у нас офисы просто не могли сколько их принять. Они все шли, мы хотим, направьте нас на участок, дайте нам материалы, мы хотим наблюдать, что, ну, мы просто уже не справлялись с той массой. Были периоды апатии, было действительно, когда вот разочарование, невера в собственные силы, это после там того, как после оранжевой революции, к сожалению, не удалось. Янукович опять пришел к власти, и уже в 2012 году не так активно, но все закончилось. То есть это было по-разному, когда сильный общественный подъем, конечно, мы люди, но уже у украинцев есть хорошая традиция проводить честные выборы. И любая попытка дать задний ход, как это пробовал делать Янукович, ну, плохо заканчивается. То есть они могут раз терпеть, да, усталость, да, революции, да, разочарование, но когда это опять загоняют в стойло, ну, возникает протест. Спадар Віктор, от апазіцыя распрацавала прапановы, апазіцыя патрабуе змены выбарчага заканадаўства, а Лукашенко кажа, а колькі там той апазіцыі? Там ці то 400, ці то 700 чалавек, якіх мы ўсіх ведаем паімённа. Што это там, што яны могуць патрабаваць? На назіранне, вот у кампаніі назірання за справядлівыя выбары, колькі валанцёраў, колькі участкаў вы можаце закрыць? Вот ці ўсё ж такі ёсць у вас за вами, за вашымі плячыма тая сіла, калі вы сапраўды можаце сказаць, мы патрабуем, і вы павінны нашыя патрабаванні ўлічыць? Ну, на жаль, не. Калі ўзгадаць самого спадара Лукашенка, то яго не было ніякай палітычнай сілы і гэтак далей. Зразумела, што да кампаніі «Справядлівыя выбары», мы вельмі добра разумеем сітуацыю, в якой мы знаходзімся. І мы не лічым, што мы вельмі шмат робім і вельмі істотна ўплываем. У нас колькасць валантэраў ад там 4 да 1500 у кампаніях удзельнічае, ну, падчас электаральнай кампаніі. Мы разумеем, што это вельмі мала. Таму мы хацелі і бачым перспектыву толькі ў тым, калі наша вот эта кампанія, якая па сутнасці, на жаль, з'яўляецца нейкім апазіцыйным мерапрыемствам, зможа перарасці ў шырокую грамадзянскую кампанію з удзелам вялікай колькасці валантэраў. Калі паглядзець, у нас 6500 выбарчых участкаў па ўсёй краіне. У Менску іх там 700 з нечым. У абласных цэнтрах дадаецца разам з Менскам это 1500. Ну што нам 3000 чалавек знайсці, каб пасадзіць на кожным участку назіральніка, так складана. Толькі трэба гэтай справай займацца. Мы по гэтаму шляху ідзем. Прычым я хацеў бы яшчэ адзначыць, што ў адрозненні там, магчыма, ад іншых кампаній, нашы валантэры працуюць выключна, што называецца, бясплатна, не атрымліваючы за гэта ніякіх кампенсацый. Мы лічым это вельмі важным фактарам, калі чалавек можа адзін дзень у году, там нават у 2 гады патраціць на тое, каб зрабіць нейкую карысць для інвестыцыю невялічкую ў дэмакратыю. Вось. А што да агульнай апазіцыі, там вот іншым часам наракаюць, а чаму шмат кампаній? Я лічу, што іх вельмі мала. Там 2-3 кампаніі па назіранню. Это іх вельмі мала, іх павінна быць дзесяткі. Вось, і калі тут узгадывалі вот прыклад нашых суседзяў з Украіны, у нас таксама паўставалі клубы выбаршчыкаў, напрыклад, у Гомелі у 89 годзе паўстаў, вельмі істотна паўплываў на сітуацыю. Быў таксама і агульнанацыянальны клуб выбаршчыкаў. Праблемы, якія ўсюды з дзейнасцю неўрадавых арганізацый, якія не рэгіструюць, якія таксама падвяргаюцца рэпрэсіям, і гэта такая агульнанацыянальная праблема, якую таксама трэба вырашаць. Спадзяванне толькі на народ, на людзей. Неяк у інтэрв'ю мне старшыня цэнтрвыбаркама наша Лідзія Ярмошына сказала, ну, заканадаўства выбарчае ў нас вельмі добрае, але ж самі разумееце, ёсць яшчэ такое, як правапрымяняльная практыка. То есть, можа быць добрае заканадаўства, але не добрае, но можа быць выконвацца. Спадар Александр, як адсачыць і пракантраляваць, каб заканадаўства сапраўды выконвалася? Ну, в первую очередь, в самом законодательстве должны быть четкие
и предельно ясные нормы, которые бы не допускали там двояких трактований и каких-то широкого маневра, да, для деятельности. То есть это сам закон нужно выписать четко, но, конечно, главная ответственность за нарушение. С этим в Украине тоже проблема на самом деле. А в Украине по санкциям, вот после наших многих таких плохих фальсифицированных выборов и в 2004-2012 году, мы максимально ужесточили и административную, и криминальную ответственность за нарушение. Нас за фальсификацию выборов можно сесть на 7 лет тюрьмы. На самом деле. И ну, нам, у нас так само можно. Да. Не, ну, скажем так, наши европейские партнеры говорят, что у нас очень жесткие санкции за нарушения на выборах. Работают ли они? Не совсем. И тут я с вами согласен. Да, не скажу, что не было даже вообще прецедентов, чтобы люди садились в тюрьму и получали реальные сроки. В основном это штрафы, в основном это или условно. Но были такие, которые сидели и год, и больше в тюрьме. Это единичные случаи. И они, конечно, не соответствуют тому массиву нарушений, который у нас в свое время был на выборах. Поэтому одна из элементов вот сейчас кампании, я уже политик, но я за своих коллег-общественников скажу, сейчас не сколько боремся за вот наблюдение, там, день голосования или подсчета, сколько мы обращаемся в правоохранительные органы с заявлениями, с требованиями, с жалобами, чтобы те нарушения, которые были зафиксированы, расследовались. Да, спадар Віктор. Ведаеце, вот это вельмі часто можна пачуць па эту правапрымяняльную практыку. З майго пункту гледжання правапрымяняльная практыка гэта прокуратура, гэта органа аховы правапарадку, якія ў нас называюць сілавымі структурамі. Вось гэта незалежны суд. Калі это ўсяго няма, з чаго это вот людзі, якія стваралі вот цягам 20 год сістэму фальсіфікацыяў, пачнуць дзейнічаць па-іншаму. Таму гэта вялікая комплексная праблема, якую трэба вырашаць. Але вот тое, пра што я сказал, гэта толькі першы крок, які будзе дэманстраваць гатоўнасць улады да рэальных пераменаў. Калі гэта не будзе, ну, нам застаецца толькі зноў уплываць на грамадства, тлумачыць, што іх жыццё залежыць ад выбараў. І калі людзі гэта зразумеюць, я вам скажу, что бюрократы з вертыкалі вельмі добра адчуваюць сітуацыю, вот грамадскія настроі, у іх ёсць барометр в адным месцы, яны вельмі добра зразумеюць, што адбываецца ў грамадстве. І калі тэма выбараў з нашай дапамогай попадзе вот у прыярытэты грамадства, все это аднамоментна зменіцца. Давайте узгадаем 89-90-е годы. Я все разумею, іншы палітычны клімат, але калі вот гэты клімат там паўстаў, комиссии, призначенные у обкамах, райкамах партии, перестали фальсификовать. То же самое отбудется и у нас. Але само по себе это не отбудется. На это треба працаваць. Ну, значит, вот вы себе уявляете эту ситуацию, что сапраўды Лукашенко посядзіць, подумае, там, выкліча до себе Ярмошину и скажа, да, напэўна, что-то мы не так рабілі. Трэба свабодныя выборы, справядлівыя, каб все было по-сумленнаму. Давай зробім. Не, зразумела, не толькі тады, калі на спадара Лукашенка будзе аказаны мацнейшы ціск грамадства. Калі ён зразумее, што не зрабіўшы гэта, ён згубіць больш. Зразумела, ён хацеў бы старую сістэму, каб вечна сядзець ва ўладзе, і, наколькі я разумею, ўжо і кронпрынц ёсць гатовы вот, да працягу дынастыі. Так? Таму, зразумела, не. І наша задача прымусіць яго это зрабіць. І гэта справа менавіта беларускага народа. У севернай паўночнай Кареі яшчэ горш сітуацыя з выбарамі, што называецца. Але калі воля грамадства падаўлена, яно яе не дэманструе, і міжнародная супольнасць таксама гэтым не займаецца. І ўсё ж такі, як людзей, ну, я не знаю, схіліць і абудзіць, каб яны ўсё-такі пачалі цікавіцца выбарамі. Вот украінцы самі абуджаліся, ці іх ўсё ж такі нехта ў бок штурхаў? В бок никто не штурхал. Единственное, когда вот в 2004 году мы видели, что украли голоса, просто украли, насколько вот эта кампания была, с выборами было много надежд на изменения, на реформы. И тут видят, что эту надежду украли, конечно, тогда возник протест. Абсолютно естественный человеческий протест. Нечто подобное, ну, мы видели в России на Болотной, да.
хотя там он, ну, как бы пару выпустили свисток, украинцы, они как бы более готовы идти до конца. Ну, опять же, говорю, и роль политиков здесь не такая уже большая. То есть вышли не тогда за Ющенко, а сейчас там против Януковича, а вышли за свободу, да, за достоинство. Почему революция достоинства? Ну, люди устали, вот, возможно, это пафос, да, такой, но на самом деле вот это так было. И, конечно, после этих всех событий очень завышенные ожидания. И сейчас у нас большая проблема, я чувствую как депутат ее, что мы не до конца, как политики, вот этому высокой планке соответствуем, вот этим всем запросам. Стараемся, пытаемся, но точно так, как за одну революцию, за одну ночь не поменяется страна, так точно так и не поменяется и власть, да. Но путь, по которому мы идем, я считаю, он правильный, хотя очень сложный. Спадар Віктор, на заканчэнне да вас пытанне. Ўсё ж такі, як зрабіць так, каб людзі сапраўды, усе беларусы сказалі, да, сапраўды нам трэба змены ў выбарчае заканадаўства, а вот працоўная група там з Карніенка, Канапацкай і астатнімі там добрыя прапановы, вот давайте мы ўсе беларусы за гэта. Гэта першае, і па-другое, ўсё ж такі, што плануеце рабіць, каб улада, улічыла гэтыя ваши распрацаваныя прапановы і унесла змены ў выбарчае заканадаўства? Ну, что, конечно, у меня нема фокуса ў кішэні, каб я выцягнуў, сказал, вот, это все вельмі проста. Таму першае, што мы зараз спрабуем, гэта вот тую вулічную актыўнасць, якая ўзнікла супраць дэкрэта нумар 3, мы спрабуем трансформаваць вот якраз у больш такое сур'ёзнае стаўленне да выбараў. Вот якраз мы шукаем валантэраў-назіральнікаў, і сёння звяртаюся да радыёслухачоў. Калі вы хочаце, калі ласка, звяртайцеся да кампаніі «За справядлівыя выбары», да іншых кампаній, якія ладзяцца в Беларусі, і вы дапаможаце вот этой справе дэмакратыі, якая безумоўна паўплывае на якасць вашага жыцця. Што да закона, я лічу, што зараз фактычна ўжо змяніць нічога не ўдасца рэальна, таму што выходзяць тэрміны. Спадарня Ермошына сказала, што як і раней она ўжо в інтэрв'ю сказала, якія будуць змены. Сядзець будуць па-іншаму камісіі, але назіральнікі нічога не будуць бачыць, і камісія не будзе празрыста лічыць галасы, як прапануецца вот у нашым праекце заканадаўства. Таму я лічу, што на гэты час нічога істотнага не адбудзецца, але калі мы хочам жыць далей, трэба імкнуцца, каб все-таки нешта змяніць. Але вот ўсё ж таки, ведаеце, уже ёсць яшчэ хвілінка, таму спытаюся, а вы хацелі б, каб у нас быў такі ж палата прадстаўнікоў, парламент, як ва ўкраіне? Безумоўна. Я чаму? Ярмошына, наша старшыня ЦВК, кажа, вы ж паглядзіце, што там робіцца, это ж нейкі бедлам, морды б'юць адзін аднаму, вадой абліваюцца, а у нас все спакойныя, сядзяць дамы з начосамі. Ну, зразумела, сядзяць дзеля мэблі, я не хачу іх крыўдзіць, але калі ўлічыць, што за кадэнцыю 4 законопроекты вносят, так это мэбли, а не депутаты. Спадар Александр, хорошая у вас... Я был в Японии, там бьются намного чаще в парламенте. Это не то, что украшает украинский парламент, я согласен, но во всяком случае у нас идет процесс. Дякую вялікі, мы заканчиваем наш эфир. Я нагадаю, у нас у гостях сегодня был Виктор Корниенко, координатор инициативы «За справедливые выборы», и депутат Верховной Рады Украины Александр Черненко. Дякую, слухайте Еврорадио. Costreco della nostra, naselena baima, caffè lavazzo, del sadro peci l'uomo se